У Ізраілі, калі чалавек мае 18 гадоў, ён ідзе служыць у войска. Прайшло 9 месяцаў з пачатку вайны з арабскімі эміратамі, Сірыяй і Егіптам, і нас адправілі на размешчаную на поўначы, на вышыні больш 2000 метраў гару Хеўрон. Мы ўзбіраліся на гару, і ў гэты момант нас пачалі абстрэльваць. Я бачыў, як гінулі мае таварышы. Гэта было для мяне шокам. Менавіта тады я пачаў задаваць сабе пытанні пра жыццё. Навошта яно? Толькі для таго, каб нарадзіцца, а потым вось так недарэчна памерці. Габрэй і Шай. Тады я яшчэ не верыў у Бога. Гэта значыць, у нейкай меры я верыў у Бога, але я не адносіўся да яго добра. Прычына гэтаму ў асяроддзі, у якім я вырас. І той факт, што я быў ахвярай Халакоста. А мой бацька быў вельмі строгі ў стаўленні да мяне, або ён перажыў вайну, а я нарадзіўся пасля яе. Я не прайшоў праз тое, праз што прайшоў ён. Ішай Брэнер. Я не апраўдаў яго спадзяванняў. Кожны раз, калі ў мяне штосьці не атрымоўвалася, я думаў, што я нікчэмны, або бацька ставіў перада мной вельмі высокія патрабаванні. Я адчуваў сябе страчаным. Я быў асвоены са зброяй. Я карыстаўся ёй так натуральна, як вы карыстаецеся камерай. Я быў расчараваны сабой, і таму я прыкладаў старанні, каб зрабіць гэта. Я купіў пісталет. Спрабаваў зрабіць гэта на працягу 3 дзён, кожны дзень. У апошні дзень я накіраваў ствол у рот. Так, у рот. Я спрабаваў націснуць на курок. Потым я пачуў голас. Жыццё дадзена для таго, каб жыць. Ён проста ўтрымаў мяне ад самагубства. Езус, Месія, Ты адзін Бог. У Канадзе я сустрэў жанчыну, якая расказала мне пра тое, што Езус ёсць Месія. З дзяцінства маё асяроддзе пераконвала мяне ў тым, што для габрэяў Езус не мае ніякага значэння. А гэта жанчына была ўзорам спакою, якога я так патрабаваў. Я спытаў яе, што я павінен рабіць. Яна параіла мне чытаць Біблію. Таму я пачаў чытаць Стары і Новы Запавет. Хто ж паверыць таму, што мы чулі?
і каму адкрылася плячо пана. Ён вырас як парастак, перад намі як корань з сухой зямлі. Не меў ён ані хараства, ані прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго, і не меў выгляду, каб прывабіць нас. Я пачаў чытаць 53-й верш кнігі Ісаіі, і па другім або трэцім радку неспадзявана адчуў у сэрцы вялікі супакой, радасць і любоў. Я не хрысціянін, я габрэй, які верыць у Езуса, бо і сам Езус быў габрэем. Ад яго ўсё і пачалося. Я пачаў разумець, што рабіны і іншыя габрэі ў пэўным сэнсе хлусілі мне. Езус ёсць праўда і шлях да Бога. Так чаму ж яны не сказалі мне праўду? Чаму на працягу ўсяго жыцця я змушаны быў шукаць Бога у адзіноце? Мая маці жыла там, у Меашеарім. Шукаю тых, хто ведаў яе. Шалём, я бачу, у цябе тут цікавыя кнігі. І ты іх все прачытаў? У мамы такія таксама былі. Можа быць. Колькі гадоў гэтай краме? 200 гадоў. Навошта ты мяне так выпытваеш? Так проста. Гэта мяне цікавіць. Ты мяне жадаеш выпрабоўваць. У мяне няма сіл на гэта. Прабач. Ведаеш, Бог любіць цябе. Хто ведае пра гэта? Ніхто не ведае пра тое, што ён робіць. Не ведаеш? Ты таксама не. Бог са мной размаўляў. Перастань выпытваць мяне, не хапае цярплівасці, і сіл болей не маю. Хачу толькі сказаць, хопіць! Я быў незнаёмы з тваёй маці і з тваім бацькам. Няма справы, не хапае сілы. Добра, прыемнага дня. Амен, амен, дзякуй, да пабачэння. Калі Бог пра штосьці не гаворыць, то гэтага няма. Мой бацька жыў у Кракаве, і я ведаю лепш, ці апранаюцца людзі, якія тут жывуць, таксама, як габрэі з Польшчы. Яны апрануты ў строі вугорскіх габрэяў. Гэта няправда, я быў у Польшчы, у Кракаве, але тут апранаюцца па-іерусалімску, у паласатую адзежу. А штраймель, гэта футравая шапка. Ты калі-небудзь быў у Кракаве? У 91-м, не верыш? Але вас там не было пасля другой сусветнай вайны. Пачакай, а колькі табе менавіта гадоў? Больш, як табе. А колькі? Неважна. Напэўна, я старэйшы за цябе. Не будзь такі ўпэўнены. Я ўсё яшчэ памятаю тыя часы, калі былі тут англічане. Так? А колькі табе гадоў? Неважна. Так чаму не хочаш сказаць? Якое гэта мае значэнне? Не спрачайся са мной на людзях. Я проста не разумею. Вы кажаце, што я хлушу, але у вас няма доказаў. Урэшце, ты вырас у вёсцы, а не ў Іерусаліме. Моя маці нарадзілася тут.
Нічога не ведаеш. Я не ведаю, а гэта значыць, што і ты таксама нічога не ведаеш. Не хочаш нават сказаць, колькі табе гадоў. Я не павінен з табой гаварыць пра гэта. Ага, як хочаш гаварыць, то гавары праўду. А можа, ты зусім не габрэй. Я не габрэй.